Піліпаўскі пост называюць яшчэ калядным. Ён пачынаецца ў праваслаўных вернікаў ад 28 лістапада і доўжыцца да 6 снежня. Заканчваецца ён, калі на небе ўзыходзіць першая зорка. Чаму ж называюць гэты пост піліпаўскім? Гэта ў гонар аднаго з апосталаў, который хадзіў з Ісусам, ну і пасля прапаведаваў хрысціянства далей і загінуў, канечне, замучаны вось гэтымі самымі паганцамі. З пачаткам піліпаўскага поста ці піліпаўкі вячоркі прымалі ўжо і іншыя абароты. Калі раней танчылі і смяяліся, то зараз рабілі работу. У народных прымаўках засталіся такія словы: была восень, цяпер зіма, былі хлопцы, цяпер няма. А яшчэ казалі, што піліпаўка сям'ю апранае, бо вось якраз у пост пачыналі і прасці, і ткаць, і шыць. Гэта жанчыны, а мужчыны займаліся ці ганчарствам, ці разьбярствам, ці некай сталярнай іншай працаю. Яшчэ адной забавай піліпаўскага поста ўжо для хлопцаў былі мярцвяцкія ліхтарні. Гэта прыклад на тое, што рабілі на Хэллоуін. У беларусаў таксама была такая традыцыя, толькі вось не на Хэллоуін, а на піліпаўку. І так палохалі дзяўчат, выстаўляючы ў вокна тыя самыя гарбузы з выразанымі вачамі страшнымі і зубамі. А яшчэ на піліпаўку ваўкі пачыналі нема выць у лесе. І таксама засталося ў фальклоры, у народных прыказках-прымаўках гэтая прыкмета. Таму кажуць, разгуляліся, як ваўкі на піліпаўку, альбо танчыць, як стары воўк на піліпаўку. Ну, дарэчы, якраз з таго, што ваўкі сталі актыўнымі, не раілі піліпаўскім пастом хадзіць у лес.